Добрый день, поважаныя слухачы. Вы слухаеце інтэрнэтную біблійную праграму «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтым выпуску праграмы мы пазнаёмся са словамі апостола Паўла, запісанымі ў другім раздзеле ягонага паслання да рымлянаў. Мы все заўважаем злыя рэчы і дзеянні нядобрых людзей і думаем, што яны або мерзотныя, можа подлыя, або, магчыма, зламысныя. Але часамі выходзіць так, што з цягам часу мы самі робім падобныя рэчы і лічым, што ўсё для нас, окей. Ніхто нас не заўважае, калі грашым, і працягваем жыць так, як раней. Але словы апостола Паўла перасцерагаюць нас аб тым, што ёсць адзін, які ўсё бачыць і запісвае ў сваёй памяці. Бог заклікае нас рабіць дабро іншым і гэтым чынам выконваць ягоную волю для нас. Па словах апостола Паўла, прыгнёт і ўціск кожнай душы чалавека, які робіць ліхое, перш юдэя і грэка, слава і пашана і супакой усякаму, хто робіць добрае, перш юдэю і грэку. Давайте далей паразважаем над гэтымі словамі. Запрашаю праслухаць перадачу да канца, гаворыць Юрый Рапецкі. Промінь ясний, промінь світлині, запали души моей огнень. Новый день со мною ты почни, радостный, веселковый промень, радостный, веселковый промень. Промень Божьих слов, оживи надею на земли. Беларусь от долгих тяжких снов чистинёй своёю осветли, чистинёй своёю осветли. У новый день, хай цудное святло принесе избавление от покут, переможенное будет зло, приди избавца в белорусский кут, приди избавца в белорусский кут. У папярэдняй гутарцы мы пазнаёміліся з тым, што ў першым раздзеле паслання да рымлянаў апостол Павел выкрывае яўны факт. Менавіта, што вельмі рана ў сваёй гісторыі чалавецтва сваёй большасці адвярнуліся ад Бога Творца. Павел, напрыклад, піша: яны, гэта значыць людзі ўвогуле, пазнаўшы Бога, не славілі яго як Бога і не дзякавалі, але займаліся марнасцю ў думках сваіх, і зацемрылася няцямкае сэрца іхняе. У выніку таго людзі пачалі пакланяцца не Богу, а ідолам, зробленым сваімі рукамі. Гэта прывяло многіх да грашэння. Господ Бог адрэагаваў на чалавечую бязбожнасць і няправеднасць дзеямі пакарання. Але ён заўсёды быў гатовы дараваць грахі тым, хто каяўся ў сваіх грахах і вераваў у Хрыста як збаўцу, ды заяўляў гатоўнасць яго слухацца. Вось маючы гэта на ўвазе, апостол працягвае пісаць: «Дзеля гэта няма апраўдання табе, кожны чалавеча, які судзіш, бо ў чым ты судзіш іншага, асуджаеш сябе, бо робіш тое самае, судзячы. А мы ведаем, што суд Божы ёсць паводле праўды адносна тых,
хто гэткае ўчыняецца. Няўжо ж ты думаеш, чалавеча, які судзіш тых, што гэткае ўчыняюць, і сам робіш тое самае, што уцячэш ад суду Божага? Або багаццем ласкавасці ягонай і цярплівасці і доўгацярплівасці пагарджаеш, не ведаючы, што добрасць Божая вядзе цябе да навяртання? Але праз упартасць тваю і ненавернутае сэрца ты збіраеш сабе гнеў на дзень гневу і адкрыцця праведнага суду Божага, які аддасць кожнаму паводле ўчынкаў ягоных. Тым, якія цярплівасцю ў добрай справе шукаюць славы, пашаны і незнішчальнасці жыццё вечнае, а тым, што спрачаюцца і не скараюцца праўдзе, але скараюцца няправеднасці, ярасць і гнеў. Прыгнёт і ўціск кожнай душы чалавека, які робіць ліхое, перш юдэя і грэка. Слава і пашана і супакой усякаму, хто робіць добрае, перш юдэю і грэку, бо няма Бога узірання на аблічча. Сваім чытачам апостол Павел тлумачыць, што не толькі тыя першыя людзі адступіліся ад Бога, але мы, сучаснікі, таксама калісьці і дзесьці паўтараем іхнюю памылку і лічым, што ўсё ў парадку паміж намі і Богам, і ягонага гневу мы ніколі не адчуем. Хто б мы ні былі, па нацыянальнасці або месцы жыхарства, Бог ставіцца да кожнага з нас аднолькава, з любоўю і жаданнем, каб мы навярнуліся да Яго для даравання грахоў і атрымання новага жыцця паводле ягоных запаведзяў. Мы ўсе маем патрэбу ў збаўленні, бо калісьці ў сваім жыцці парушылі прынцыпы гасподняга маральнага закона. Ось тут жа мы адступіліся ад Бога. Праўда, фаварыта ў Бога няма. Ён ставіцца аднолькава да ўсіх людзей, па ўсім свеце, і гатовы прыняць любога чалавека, які шукае яго і жадае ўвайсці ў цесныя адносіны з ним. Тут жа разумеецца, што калі чалавек звяртаецца да Бога з каяннем і вераю, то ён гэта робіць з поўным намерам далей развівацца ў веры і паглыбляцца ў паслухмянасці Богу. Зразумела, самому чалавеку выконваць дасканала ўсе гасподнія наказы, вось гэта немагчыма. Патрэбная прысутнасць і дапамога Духа Святога, які ўваходзіць у душу нованаверненага, калі ён навяртаецца да Хрыста. Дух Святы прыходзіць да такога чалавека, уваходзіць у ягонае сэрца і пачынае дзейнічаць. Ён дапамагае новаму верніку разумець Божыя настаўленні і пераменьвацца як у характары, так і ў паводзінах. Такі чалавек становіцца больш пабожным і праведным у сваіх намерах, рашэннях і ўчынках. Так, усе людзі аказваюцца парушальнікамі Божага маральнага кодекса, і калі хто не прызнаецца ў гэтым і не звернецца да Бога з просьбай даравання грахоў, то ў дзень Божага суду такі будзе засуджаны і прыгавораны да пакарання. Праўда, калі апостол кажа, што пераважная большасць людзей адступілася ад Бога, то ён гэтым не заяўляе, што ўсе людзі Бога ненавідзяць і адварочваюцца ад Яго. Не-не, ёсць тыя, якія, пачуўшы дабравесце Хрыстова, неадкладна прымаюць Яго, каюцца ў сваіх грахах і веруюць у Хрыста, з паслухмянасцю ідуць услед за ім. Але большасць увогуле не звяртае на Бога аніякай асаблівай увагі, і такім апостол кажа, што яны не маюць права ўказваць на грахі іншых, а потым рабіць тое ж самае. У гэтай заяве апостола адчуваецца гасподняя перасцярога нам не думаць, што Господ не заўважае, як мы цяпер жывем. Ён заўважае і занатоўвае. Так бывае, што некаторыя людзі выконваюць страшэнныя дзеі супроць іншых, і гэта становіцца вядомым уладам, також арыштуюць, асуджаюць і караюць. Але бываюць і тыя выпадкі, калі нехта ўчыняе вялікі грэх,
як прыкладам, кагосьці забівае, а ўлады забойцы не знаходзяць. Той забойца жыве спакойненька ў сваім кутку, і ніхто з людзей не ўказвае на ягоны ранейшы ганебны акт. Апостол такому кажа: «Не думай, чалавеча, што на гэтым усё закончыцца. Бог усё заўважае і памятае твой акт забойства. Калі прыйдзе дзень Гасподняга суду, і ты, будучы яшчэ тут на зямлі, не прызнаешся ў сваім граху, не пакаешся ў ім, то знай, што Господ падыме гэтае пытанне ў дзень свайго суду і прыгаворыць цябе да вечнага пакарання. Што ты тады скажаш яму? Нічога, ані слова». У пасланні да галятаў апостол трошкі па-інакшаму піша пра тое, як Господ заўважае нашае жыццё тут на зямлі. Чытаем словы гэтакія. «Не падманвайцеся, з Бога не пасмеешся. Што чалавек сее, тое і будзе жаць. Хто сее ў цела сваё, з цела будзе жаць сапсутасць, а хто сее ў дух, з духа будзе жаць вечнае жыццё». У паняцці сеяння маецца на ўвазе сукупнасць чалавечых думак, намераў і чынкаў, пакуль ён тут на зямлі. А ў паняцці ураджаю нагадваецца расплата за грэшнае жыццё на зямлі або узнагарода за праведнае жыццё, пражытае тут на зямлі. Сеяць у дух азначае, што вернік жыве пад Божым кіраваннем, імкнецца выконваць ягоную волю, калі сеянне ў цела гаворыць аб жыцці для сваіх эгаістычных мэтаў, не звяртаючы аніякай увагі на Бога і на патрэбы іншых людзей. Ну добра, як тады жыць так, каб ва ўсім Богу дагаджаць? Апостол далей піша ў пасланні да галятаў: «Робячы дабро, не будзем журыцца, бо ў свой час будзем жаць, калі не саслабеем. Дык пакуль маем час, будзем рабіць дабро ўсім, а найбольш сваім у веры». Хаця апостол Павел выклікае ў сваіх чытачоў здаровы страх перад Богам, ён не апісвае Бога як нейкага неміласэрнага і гнеўнага суддзю. Апостол проста растлумачвае, што наш тварэц рупліва дбае пра сваё тварэнне, асабліва пра ўсё чалавецтва. Калі б ён дапускаў злачынцам рабіць дрэнныя рэчы без усякага пакарання, то гэта было б з ягонага боку даволі несправядліва ў дачыненні да іншых людзей. На самай справе, усе нераскаяныя злачынцы з'явяцца перад Богам і атрымаюць прыгавор на пакаранне, бо Бог, тварэц, ёсць справядлівы суддзя. І ён не прапускае грэшных актаў злыдняў без адпаведнай кары. Ці ж гэта не суцяшае нас, паважаны слухачу? Думаецца, што сапраўды так. У раней працытаваных словах апостол Павел быццам бы размаўляе з чалавекам, які працягвае ўказваць на грахі іншых людзей, а сам робіць тое самае і думае, што Бог ягоных ліхіх дзеяў не заўважае. Так не можа быць. Калі абвінавачваеш і крытыкуеш іншых, а сам робіш тое ж самае, то калі не раскаешся ў сваіх правіннасцях, ты, чалавеча, таксама будзеш засуджаны і пакараны. Я таго погляду, што апостол тут жа думае пра сваіх суайчыннікаў, в асаблівасці габрэяў, якія лічылі сябе асаблівым Богам, выбраным народам. І гэта праўда, такім ён і быў, але з якой мэтай? З той, каб праз іх адкрываць усяму чалавецтву Гасподні шлях да збаўлення. Юдэям неяк было крыўдна, што Бог пасля ахвярнай смерці воскрэсня Ісуса Хрыста з мёртвых павярнуў асаблівую увагу на язычніцкія народы. Юдэі лічылі, што Бог адкрываўся толькі ім і вёў іх сваімі шляхамі, але тут жа, відаць, ён адкрываецца і язычніцкім народам. І апостол Павел стаўся тым асобным апостолам для язычнікаў. Ён звяртаўся не толькі да габрэяў,
але таксама да язычнікаў. І што ў ягоным досведзе насамрэч выявілася? Тое, што язычнікі, відаць, хутчэй адклікаліся на покліч Хрыста да сябе, чым юдэі. Прыклад мы маем у апісаннях кнігі дзеі апосталаў, калі апостол Павел разам з супрацоўнікамі адведаў горад Карынф. Сказана, што яны ў кожную суботу хадзілі ў сінагог і там жа вялі гутарку з юдэямі і язычнікамі. Яны стараліся пераконваць як габрэяў, так і паганаў у праўдзівасці Христовага прыходу, ягонага духоўнага служэння, ахвярнай смерці і воскрэсення з мёртвых. І мы чытаем, што юдэі працівіліся і блюзнілі, і апостол ад дрожшай адзення казаў ім: «Кроў вашая на галаве вашай, я чысты, а цяпер я іду да паганаў», гэта значыць да язычнікаў. Так здаралася не раз у вопыце апостола. Юдэі ўвогуле адмаўляліся прыняць Ісуса за Хрыста Месію, калі язычнікі, пачуўшы пра Хрыста і ягонае жыццё, смерць і воскрэсне, больш ахвотна прымалі Гасподнюю праўду. У параўнанні з юдэямі язычнікі хутчэй і ахвотней пайшлі ўслед за Хрыстом. Хаця словы апостола Паўла былі непасрэдна накіраваны ягоным суайчыннікам, тая ж праўда, якую выкладваў апостол, адносіцца да ўсяго чалавецтва, інакш кажучы, да ўсіх народаў, у тым ліку і да нас, беларусаў. Заўважма яшчэ раз заяву апостола Паўла, што добрасць Божая вядзе цябе да навяртання. А што гэта значыць? Это значыць, што Бог жадае, каб усе людзі пачулі дабравесце Хрыстова і, пачуўшы яго, навярнуліся да Ісуса Хрыста, ды знаходзілі ў ім дар збаўлення і атрымалі дар Духа Святога. На жаль, у той час, калі апостол запісваў намі пачутыя словы, ізраільскі народ, пачуўшы дабравесце Хрыстова, у сваёй большасці яго не прымаў. І гэта немала замаркоціла Паўла. Ён запісаў: «Праз упартасць тваю і ненавернутае сэрца ты збіраеш сабе гнеў на дзень гневу і адкрыцця праведнага суду Божага». І далей апостол прыпамінае, што Бог заўважае, як мы жывем тут на зямлі, і Ён аддасць кожнаму паводле вучынкаў ягоных. Тым, хто навярнуўся да Хрыста, імкнуўся да славы, пашаны і незнішчальнасці, абяцаецца шчаслівае вечнае жыццё. Паводле апосталавых словаў, іх чакае слава і пашана і супакой. Калі тым, хто ўпарціўся, да Хрыста не навярнуўся, а толькі і спрачаўся і скарыўся праўдзе Божай, абяцаецца ярасць і гнеў. І далей паўтараем словы апостола як перасцярога ад самога Господа Бога кожнаму з нас сёння. Памятайма, што прыйдзе прыгнёт і ўціск кожнай душы чалавека, які робіць ліхое, перш юдэяў і грэкаў. Паважаны слухачу, мы толькі што пачулі словы апостола Паўла. Хоць яны былі непасрэдна накіраваны ягоным суайчыннікам, габрэям, яны ж таксама датычацца кожнага з нас іншай нацыянальнасці, у нашым выпадку беларускай. Бог даў нам жыццё, і Ён дае кожнаму з нас магчымасць пазнаёміцца з ягоным словам, што змяшчаецца на старонках Святой Бібліі. Уся адказнасць на чытанне і знаёмства са Гасподнім словам кладзецца на нас асабіста. Ці мы скарыстоўваліся гэтай магчымасцю? Калі пакуль што не, то раю такому сур'ёзна ўзяцца за гэтую справу і прачытаць хаця б новазапаветную частку Бібліі. Прасіце ў Бога разумення. Я веру, што калі з поўнай сардачнасцю звернецеся да Яго з такой просьбай, Ён сваім часам адкрыецца вам і ўкажа, што трэба рабіць. Што тычыцца нас, вернікаў, якія ўжо пазнаёміліся са Словам Божым, будзьма і далей пастаянна чытаць яго і далей вучыцца біблійным прынцыпам, робячы дабро іншым згодна са Гасподнімі запаведзямі.
Канчаю словамі апостоловымі. Слава і пашана і супакой усякому, хто робіць добрае, перш юдэю і грэку. Дапамажы нам у гэтым, Господзе Божа. Амен. На трэці дзень пайшлі жанчыны, між іх Марыя Магдаліна, умасціць укрыжаванага алеямі духмянымі. Гавораць між сабой у суме, а хто ж нам камень той адсуне, што прывалілі да сцяны каля Ісусавай труны. А іх вітае анёл з нябёс, труна пустая, воскрес Христос, Христос воскрес, Христос воскрес. І дзіваваліся жанчыны, між іх Марыя Магдаліна, ці верыць хлопцу гэтаму, у белае адзетаму. І ў труну яны глядзелі і бачылі, што знікла цела. Было здзіўленне ў вачах і панаваў у сэрцы жах. А іх спыняе анёл з нябёс, труна пустая, воскрес Христос, Христос воскрес, Христос воскрес. Дарма шукаеце, паверце, жывога ва ўладарстве смерці, бо пераможца зла Христос по Божьей волі уваскрос. Поверьте вы Писанню, люди, что смерти Бож для вас не будет. Одно признайте, что Христос есть Божий Сын, Ён уваскрос. Ён нас чакае, глядзіць з нябёс, нам отпуская грехи Христос. Христос воскрес, Христос воскрес. Слухачы, мы прыходзім к канцу гэтага выпуску інтэрнэтнай біблійнай праграмы «Добрая вестка». Памятайма, што Бог ёсць любоў, і Ён хоча, каб кожны навярнуўся да Яго для даравання грахоў і значымага жыцця тут на зямлі і ў замагільным свеце. Апостол Пётр напісаў, што Христос грахі нашыя сам узнёс у целе сваім на дрэве, это значыць на крыжы, каб мы, памёршы да грахоў, жылі ў праведнасці. Ранамі ягонамі вы аздароўлены, ён кажа. Бо вы былі як авечкі, што заблукалі, але цяпер вярнуліся да пастара і епіскапа душу вашых. Пачуўшы дабравесце Христова, кожны з нас пакліканы пакаяцца ў сваіх грахах, увераваць у Ісуса Христа. Это значыць увераваць у ягоную ахвярную смерць за нашыя грахі, прымаючы яго за свайго збаўцу. Трэба вызнаць сваю веру ў Христа як збаўцу іншым, ды гэта праявіць прыняццем воднага хрышчэння. Робячы ўсё гэта сваім адпаведным часам, нованавернены адчувае, што ён атрымаў дар Духа Святога. Так, з гэтага ўсё ж пачынаецца новае жыццё ў Христе. Упэўненасць у праўдзівасці ўсяго толькі што сказана мы знаходзім у словах, запісаных багасловам Янам, словы гэтакія. Калі мы прымаем сведчанне чалавечае, то сведчанне Божие большее, бо гэта ёсць сведчанне Божие, якім ён засведчыў праз свайго Сына. Хто верыць у Сына Божага, мае сведчанне ў сабе. Хто не верыць Богу, зрабіў яго хлусам, бо не паверыў у сведчанне, якім Бог засведчыў пра Сына свайго. І гэткае ёсць сведчанне, што Бог даў нам жыццё вечнае, і гэтае жыццё ў Сыне ягоным.
Хто має Сина, має життя. Хто Сина Божого не має життя. Богослов Ян тут же й добавляє: «Гэтае напісаў я вам, якія вераць у імя Сына Божага, каб вы ведалі, што маеце жыццё вечнае, і каб вы верылі ў імя Сына Божага». Калі хто з нашых слухачоў яшчэ не звярнуўся да Хрыста з малітваю каяння ў сваёй грэшнасці і веравання ў Ісуса Хрыста як свайго збаўцу і Господа уладара, то вы можете это зрабіць нават цяпер. Звярніцеся да Яго з малітвай, у якой прызнаеце сваю патрабу ім і ягоным збаўленні. Можете помолиться самыми простыми словами, як прыкладам: «Господи Боже, прыходжу да Цябе з прызнаннем сваёй грэшнасці і прашу прабачэння. Я верою прымаю ўсё, што сказано пра Хрыста, і прымаю Яго за свайго збаўцу і Господа уладара». Ведаеце, з гэтага пачынаецца хрысціянскае жыццё. Таксама папрасіце Господа, каб Ён прывёў вас у кантакт з іншымі біблійнымі веруючымі, каб у іхнім асяроддзі прыняць воднае хрышчэнне і працягваць сталеццю веры разам з імі. На гэтым мы закончым сённяшні выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Калі спадабалася пачутае ў гэтым выпуску, прашу паставіць сваю падабайку ніжэй і падпісацца, каб атрымліваць будучыя паведамленні аб новых выпусках праграмы. Што тычыцца нас, вернікаў, будзьма далей расці і развівацца ў веры, чытаць Божье Слово і рабіць дабро іншым людзям. Зычу вам, шаноўныя слухачы, усяго найлепшага ад Господа Бога і віншую ўсіх з уваскрэснем Христовым. Христос воскрос, сапраўды воскрос. Вашым вядоўцам быў Юрый Рапецкі.